Агонь. І праз гэта пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб слаўныя няхай сцеражэ і ахоўвае нас. Дзякуй Христа. Дзякуем Пану Богу. Приносите огонь людям. Дзякуй Христа. Дзякуем Пану Богу. Захапляйцеся яснасцю святога полымя, каб разам са мною прызываць. Пачуем Пісанне стварэння свету, Богу, творцы свету, паклікаў да існавання чалавека, якога ўчыніў на сваё падабенства, уваскрослы Хрыстос, новы Адам. Ён На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Зямля ж была безладдзем і пустэчай, і цемра была над паверхняй бездны, і Дух Божы блукаў над водамі. І сказаў Бог: «Няхай станецца святло», і сталася святло. І миласцю Пана поўніцца зямля. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ўчынкі Ягоныя верныя. І, устаўшы, пайшоў да месца, пра якое сказаў яму Бог. На трэці дзень Абрагам узняў вочы свае і ўбачыў здалёк тое месца. І сказаў Абрагам слугам: Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Божа, Ойча ўсіх, праз ласку усынаўлення, Ты памнажаеш у свеце колькасць сыноў Твайго абяцання. Ты праз пасхальнае іх выканаў, але вызваліў і нас праз ваду хросту, які працягвае тое, што тады пачалося. Хрост уводзіць нас да сапраўднай зямлі абяцанай. Таму сёння абыходзім радаснаю шкодою. Як будзе з вамі, бо якшо пакінутую і змучаную тут, кліча цябе Пані, як да жонкі памятаю маладосці, звяртайся да цябе твой Бог, а малыша Клічу Пана, бо Ён мяне збавіў. Узвялічу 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 Усе ідзіце да Бога, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце, ідзіце купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адражаеце свой дух тое, што не ёсць хлебам, а Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. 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 Хто сыходзіць у адхлань, ты пакінуў крыніцу мудрасці. Боязь Божая беззаганная і вечна трывае, прысуды Пана праўдзівыя і ўсе справядлівыя. Пане, Ты маеш слова вечнага жыцця. Скіравана было Богам слова: Сыне чалавечы, благаславі вяршыні на зямлі сваёй, і зрабі яе палочы. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць Ягоная. Алілуя, алілуя, алілуя. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана Алілуя, алілуя. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. Калі мінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. Камень сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне, дзе быў пакладзены, ты ідзі хутчэй. Скажыце вучням ягоным, На пасхальнай вігіліі, літургія Просфар. Слова Божае наблізіла нас да таямніцы мукі, смерці. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас. Святый Михаил, святые ангелы Божии, молитесь за нас. Святый Иоанне Крестителю, святый Иосифе, незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі на працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табой створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога. Каб усе, хто праз хрост пахаваны хваліць і звялічваць Яго навекі. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу кансэкраванасці хросту і пахаванай з Хрыстом смерць, каб разам з Ім пайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы саракадзённы пост, адновім абяцанне і паабяцалі служыць Богу святым каталіцкім касцёлам. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца. Змілуйся над намі, Пане, міласэрдзю сваім, Айцу і Сынові, і Духові Святому, як было на пачатку. Звёздную ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Подаем Табе гэту жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць у Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе. Будзь з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грэх, падары, падары нам супакой. Падары, падары нам супакой. Вось Баран Божы, які бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Божа, мамкасці да вечнай радасці. Амэн. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Аллилуйя, аллилуйя. Алелуя, Пану заспявай, Алелуя, Пану заспявай. Хрыстос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Найпрыгажэйшае свята над святамі, урачыстасць над урачыстасцямі, сённяшняя Пасха Хрыстова. Віншую сардэчна кожнага з вас, мае дарагія парафіяне, нашы падпісчыкі. Няхай уваскрослы Збаўца напаўняе наша жыццё сваімі дарамі, ласкамі, сваім святлом з неба, узбагачае нас тым, што нам найбольш у жыцці патрэбна. Няхай кожны з нас сапраўды будзе задаволены з Самых сябе ў першую чаргу, што мы дастойна і годна перажылі Вялікі пост, прыгатавалі нашы сэрцы да гэтай прыгожай, найважнейшай урачыстасці. Жадаю вам яшчэ раз самага найлепшага, тога, што марыць кожны чалавек, і здароўе для душы, і здароўе для цела. Няхай Бог выслухае нашыя просьбы і нам благаславіць. Са святам вас, мае дарагія. Яшчэ раз, Хрыстос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Радуемся. Алілуя, алілуя. Алілуя.